Перамовы паміж США і Беларусю наконт вызвалення палітвязняў працягваюцца. Пра гэта паведаміў Дональд Трамп падчас прэс-канферэнцыі ў авальным кабінеце. Пры гэтым амерыканскі лідар не шкадаваў кампліментаў на адрес Александра Лукашэнкі. Я выказваю павагу лідару краіны, які, ізноў жа, вельмі моцны чалавек. Але ў яго 1400 ці 1500 вязняў. І мы гаворым пра іх вызваленне. Некаторыя з іх палітычныя, я мяркую, што многія з іх палітычныя. І выглядае, што яны будуць вызваленыя ў нейкі момант у даволі блізкай будучыні. Таксама Трамп узгадаў пра 16 вызваленых раней пры ягоным спрыянні палітвязняў. Сярод іх быў блогер Сергей Тихановскі, вылучэнец на прэзідэнцкія выбары 2020-га і муж лідаркі беларускіх дэмакратычных сілаў Светланы Тихановскай. Пры гэтым рэжым Лукашэнкі пераследуе не толькі сваіх грамадзянаў. Мінімум 32 замежнікі, асуджаныя паводле палітычных справаў, застаюцца ў турмах Беларусі. Гэта грамадзяне Польшчы, Нямецчыны, Украіны, Латвіі ды іншых дзяржаваў. Такую статыстыку апублікаваў праваабарончы цэнтр «Вясна». Часцей за ўсё замежніку абвінавачвалі ў агентурнай дзейнасці і шпіянажы. Не менш як 24 асобаў судзілі паводле гэтага артыкулу. Яшчэ 19 чалавек прыцягнулі да адказнасці за ўдзел у пратэстах. Такую ж колькасць замежнікаў асудзілі ў сувязі з вайной ва ўкраіне. Усяго з 2020 года ў Беларусі пад палітычны пераслед трапілі не менш за 88 замежных асобаў. Сярод іх 22 жанчыны, 4 людзей пенсійнага ўзросту і 5 цяжка хворых. Павелічэнне пераследу рэжымам Лукашэнкі засцерагаюцца ўлады Польшчы. Міністэрства замежных справаў гэтай дзяржавы заклікала сваіх грамадзянаў пакінуць Беларусь і ўстрымацца ад паездак туды. Прычынай для перасцярогу стала нядаўнае затрыманне ў нашай краіне каталіцкага манаха з Польшчы. Спецслужбы Беларусі абвінавацілі яго ў шпіянажы падчас вайсковых вучэнняў «Захад-2025». На мужчыну завялі крымінальную справу. Літва ўвяла новую сістэму апавяшчэння насельніцтва пра пагрозу дронаў. Цяпер пры выяўленні ў небе беспілотнікаў будуць уключаць сірэны і рассылаць паведамленні на тэлефоны. Пры гэтым, калі дрон не будзе ствараць наўпроставыя пагрозы, то бок несці выбухоўку, сірэны ўключаць не стануць. Паводле літоўскага МОЗ захады прадыктаваныя нядаўнімі залётамі на тэрыторыю Літвы 2 расійскіх дронаў «Гербера». Адзін з іх меў 2 кілаграмы выбухоўкі. Да таго ж літоўскія службы будуць пераходзіць на ўзмоцнены маніторынг сваёй паветранай прасторы кожны раз, калі Расія будзе праводзіць паветраныя атакі ўкраіны. Гэта дазволіць своечасова выяўляць згубленыя дроны. Улады Пакістану афіцыйна апублікавалі вакансіі для працы ў Беларусі. На сайце пакістанскага бюро іміграцыі і працаўладкавання за мяжой дасяжна больш за 260 вакансіяў для 7 спецыяльнасцяў. Вакансія адкрыліся ў канцы жніўня і ў пачатку верасня. Сярод прапановаў праца для будаўнікоў заробкам $500–600 США ў эквіваленце. Публікацыя вакансію стала вынікам дамоўленасцяў паміж урадамі Беларусі і Пакістану. Раней Александр Лукашенко заяўляў, што Беларусь гатовая прыняць да 150 тысяч працаўнікоў з Пакістану. Махляры прыдумалі новую схему, з дапамогай якой ашукваюць беларусаў. Яны тэлефануюць нашым суайчыннікам ці рассылаюць СМС пад выглядам працаўнікоў падатковай службы. Пры гэтым махляры просяць аплаціць падатак на маёмасць і дасылаюць рэквізіты разліковага рахунку. Міністэрства падатку і збору нагадвае, што не займаюцца такой рассылкаю. Ведомства заклікае быць асцярожнымі і плаціць падаткі толькі праз сістэмы асабісты кабінет на іхным сайце, сістэму АРІП, а таксама ў аддзяленнях банкаў ці паштовай сувязі. Беларускі металургічны завод не змог аднавіць працу сайту пасля атакі кіберпартызанаў. Афіцыйная старонка прадпрыемства не загружаецца другі дзень. 5 верасня на сайце БМЗ з'явіліся фотаздымкі з пратэсту 2020-га. Бел-чырвона-белыя сцягі і эмблема кіберпартызанаў. Неўзабаве пасля гэтага уліковы запіс адключыла адміністрацыя серверу. Атаку кіберпартызаны зладзілі ў сваё 5годдзе. Ва ўласным тэлеграм-канале хакерская група паведаміла. Гэта адказ на ўдзел прадпрыемства ў вытворчасці ваенных снарадаў для расійскага агрэсара. За выраб артылерыйскіх снарадаў для расійскіх сістэмаў залпавага агню БМЗ трапіў пад санкцыю развязу.
На тэатральным фестывале «Белая вежа», які штогод адбываецца ў Берасці, паболела расійскіх калектываў. Сярод удзельнікаў ёсць нават агрэсіўныя расійска-светаўцы. Адна з іх – рэжысёрка Арлоўскага дзяржаўнага тэатру Тацяна Дромова. Жанчына працавала фатографкай на акупаванай Расіяй украінскіх тэрыторыях. Пазней займала пасаду кіраўніцы Луганскага расійскага драматычнага тэатру. А ў 2018 годзе нават атрымала медаль за заслугі перад гэтак званай ЛНР. Апроч таго, адзін са спонсараў сёлетняга фестывалю арганізацыя «Расійскія сезоны», што займаецца актыўным прасоўваннем расійскай культуры. Многія беларускія эмігранты яшчэ не так даўно спадзяваліся хутка вярнуцца ў Беларусь. Але працяг рэпрэсіў на радзіме і будаванне жалезнай заслоны паміж захадам і ўсходам прымушаюць нашых суайчыннікаў заставацца ў эміграцыі. Большасць беларускіх мігрантаў асела ў Польшчы. Але арэнда кватэры ў гэтай краіне дарагая і нервовая гісторыя. Асабліва, калі ёсць дзеці і жывёліны. Таму ўсё больш беларусы ідуць у банкі па крэдыт. Журналістка старонкі Белсату пагутарыла з тымі, хто ўжо рызыкнуў. Хтосьці, як Алла і Максім, прадаюць жытло ў Менску і ўкладаюцца ў кватэру каля Варшавы. Мы плацілі 4500 злотых арэнды чужым. Цяпер плацім 5120 злотых банку за сваю кватэру. І радыя, што маем нарэшце уласнае жытло, кажуць нашыя героі. Праграмісты Алеся і Віктар узялі крэдыт у Кракаве на 20 гадоў. Плацеж 6500 злотых на месяц. І не шкадуюць. Кошт на іхну кватэру ўжо павялічыўся амаль удвая. Улад і Настасія яшчэ вагаюцца. У Варшаве цэны шалёныя. Кватэра на 50 метраў каштуе ад 1 200 000 злотых. Таму глядзяць дамы ў прыгарадзе. А Яўген і Марына з дзіцём узялі іпатэку на трохпакаёўку ў сталіцы. Плацяць крыху больш за 3800 злотых, што нават менш за арэнду. Крэдыт у Польшы – гэта доўгатэрміновы абавязак і вялікія рызыкі, але для шмат якіх беларусаў стаўся адзіным спосабам нарэшце адчуць сябе ўдома. Цікавыя падрабязнасці таго, як беларусы бяруць іпатэку ў Польшы, чытайце ў матэрыяле Тэсы Анейды на нашай старонцы. У дзіцячы садок у Гомлі пракралася ліса. Дзікую жывёліну пабачыла мясцовая жыхарка, якая разам з сынам вярталася дадому. Акурат яна і зняла відэа, якое адшукалі на прасторах тык-току працаўнікі белсатаўскага тэлеграм-каналу. Вашай увазе. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровым выданні «Аб'ектыву». Я на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.